Ламентацыі Ярэміі, раздзел 3. Я чалавек, які ведае нядолю сваю, ад тупца гневу яго. Ён мяне падганяў і завёў у цемру, а не ў святло. Толькі на мяне ўвесь дзень звяртаў руку сваю. Вынішчыў скуру маю і цела маё, сцёр косці мае, убудаваў у коле маім і акружыў мяне горычу і мукай. Памясціў мяне ў цемры, быццам мёртвых, на вечнасць. Абудаваў мяне кругом, каб я не выйшаў, абцяжарыў мае кандалы. Але і калі б я крычаў і прасіў, зацешыў маю малітву, чатырохкутнымі камянямі закрыў маю дарогу, ды перакрыў сцежкі мае. Стаўся ён для мяне цікуючым мядведзем і львом у сховішчы. Сцежкі мае паблытаў і разбіў мяне, пакінуў мяне адзінокім, напяў лук свой і паставіў мяне, як прыцэл для стрэлаў. Упусціў у ныркі мае стрэлы калчана свайго. Стаўся я на пасмяянне для ўсяго майго народа, ды іх песенькай кплівай, паўсядзённай. Ён мяне перапоўніў гаркотаю, ап'яніў мяне палыном, паламаў мне на жвіры зубы мае, пагрудзіў мяне ў попел. І душа мая пазбылася супакою, забыўся я пра добрае, дык сказаў: прапала дастойнасць мая, ды надзея мая ў Господе. Прыпамяні гора і пілігрымаванне маё, палын і атруту. Памяць памятлівая, і нішчэе ува мне душа мая. Гэтак разважаць буду ў сэрцы сваім, дзеля таго буду мець надзею. Ласка Господа, што мы не прападалі, бо не спынілася яго літасцівасць. Новая кожнай раніцы, вялікая вернасць твая. Частка мая, Господ, кажа душа мая, таму і чакаць буду яго. Добры ёсць Господ для тых, хто спадзяецца на яго, для душы, што шукае яго. Добра ёсць моўчкі чакаць збаўлення Господава. Добра чалавеку, калі б нёс ярмо ад сваёй маладосці. Будзе сядзець адзінокі і маўчаць, калі гэта накладзена на яго. Хай уснуе вусны свае ў попел, калі яшчэ ёсць надзея. Хай таму, хто б'е, падставіць шчаку, каб той напоўніўся ганьбаю. Не адпіхне, бо навечна Господ. Бо калі нават прынізіў, усё ж пашкадуе паводле мноства міласэрнасці сваёй. Не ад сэрца паніжае ён і карае сыноў чалавечых. Таптаць пад нагамі сваімі усіх палонных зямлі. Крывіць права чалавека на віду найвышэйшага. Ашукваць чалавека на судзе сваім. Ці ж Господ гэтага не ведае? Ці ж ёсць такі, што сказаў, і сталася? Ці ж Господ не загадаў? Ці ж з вуснаў найвышэйшага не выходзіць дабро і зло? Як можа наракаць чалавек, які жыве, кожны за грахі свае? Прасочым за дарогамі сваімі, разгледзім і навернемся да Господа. Падымем сэрцы нашы разам з рукамі да Господа ў неба. Мы паводзілі сябе ліха і былі бунтаўнікамі, таму і ты неперамольны быў. Адзеўся ты ў гнеў і караў нас, забіваў, не шкадаваў. Пакрыўся ты хмарою, каб не дайшло малення. Выдаў нас на выкаранне, як агіду з-паміж народаў. Разявілі на нас свае вусны ўсе ворагі нашы. Удзелам нашы сталіся страх ды яма, знішчэнне ды разруха. Ручаі слёзы ўпускае вока маё над знішчэннем дачкі народа майго. Вока маё вылівае слёзы, не спыняецца, бо няма супакою. Пакуль Господ не зірне і не пабачыць з нябёсаў, вока маё трывожыць душу маю дзеля ўсіх дачок горада майго. Палявалі на мяне, як на птушку, надарма ворагі мае. Угубілі ў балоце жыццё маё, ды кідалі ў мяне камяні. Падымаліся воды над галавою маёй. Я сказаў: прападаю. Прызваў я імя тваё, Господзе, з глыбіні ямы, чуў ты мой крык. Не адварочвай вуха свайго ад майго плачу і ўмольванняў. Ты наблізіўся ў той дзень, калі прызываў я цябе. Сказаў ты: не бойся. Разбіраў ты, Господзе, справу душы маёй, адкупіў ты жыццё маё. Бачыш, Господзе, гора маё, судзі справядліва мяне. Ты бачыш усю злосць іх, усе іх намеры адносна мяне. Ты чуеш нявагі іх, Господзе, усе іх намеры адносна мяне. Вусны цікуючых на мяне
і задумкі іх супраць мяне ўвесь дзень. Зірні на іх сяданні і ўставанні, я песенька іх. Адгадзі ім, Господі, па ўчынках рук іх. Дай ім закамянеласць сэрца і праклён Твой. Пераследуй іх у гневе і знішчы іх з-пад нябёс Тваіх, Господі.